Яго бацька лічыў сябе рускім, праваслаўным і чыноўнікам, але не дваранінам. Пры гэтым ва ўсіх анкетах Александр Фёдорович піша, што ён беларус. Частка лістоў, якія не пісаліся шыфрам, пісаліся на беларускай мове. І вось гэта падштурхнула мяне да той думкі, што усе лісты, фактычна, пісаліся на беларускай мове, проста шыфраваліся, а пасля ў Маскве ці ў Мінску дэшыфроўваліся. І таму ў нацыянальным архіве яны ляжаць на рускай мове. І вось у 28 годзе ён пачынае працаваць у Мінску і наведвае так званы вечарыны ў Некрашевіча і Купалы, на якіх збіраецца ўвесь бамонт палітычны свет і на якіх вядуцца размовы. Канечне, на іх прысутнічаў Ульянаў, і ён павінен быў паведамляць аб змесце гэтых размоў. Добрый день, шановное господарство. С вами подкаст «Так склалася гістарычна» и я, Дзягель Ганна. Рада вас вітаць у новым выпуску. Дзякуй, што слухаеце мой подкаст. І сёння у нас чарговая, вельмі цікавая тэма, звязана з значнай падзеяй у сферы гістарычнай навукі Беларусі, я так лічу. Перш мы перайдзем да, власна кажучы, размовы з госцем. Я хочу падзякаваць усім падпісчыкам у сацыяльных сетках, спонсорам на платформе Patreon и Buy Me Coffee. И таксама хочу адзначыць, што гэты выпуск падтрымлівае онлайн-гіпермаркет 21 век Buy, і ў сярэдзіне вас чакае сумесная рубрика. Не пераключайцеся. А сёння у нас у гасцях ужо вядомая вам даследчыца, гісторык Вольга Бароўская. Вітаю, Вольга. Добрый дзень усім. Калі вы раптам прапусцілі, то мы ўжо 2 разы сустракаліся з Вольгай, гаварылі пра міжваенную перыяд у гісторыі БССР, пра стасункі з Польшчай. І сёння я вельмі ўсцешаная, таму што я трымаю ў руках новае выданне, літаральна учора забранное з тыпаграфіі. Яно яшчэ хрумсціць. Беленькая, чыстенькая кніга, якая называецца «Алесь Ульянаў. Старонкі жыцця. 1901-1937 год». І ў мяне лагічнае пытанне. Хто такі Алесь Ульянаў, якому прысвечана гэта манаграфія на 300 сторонак амаль? Алесь Фёдорович Ульянаў настолькі цікавы, настолькі непазнаны чалавек у нашай гісторыі, што нават я, напісаўшы кнігу, адказала не на ўсе пытанні ў яго біяграфіі, і ёсць шмат белых плям, якія застаюцца і якія патрэбна будзе вырашыць або мне, або наступным даследчыкам. Сапраўды, не я ўвожу гэту асобу, не я яе адкрыла для грамадскасці. Гэта зрабілі да мяне, гэта зрабіў выдатны гісторык Платонаў, які надрукаваў яго допыт у 1930 годзе па справе Саюза вызвалення Беларусі. І гэта сапраўды так было вельмі грунтоўнае выданне. Аднак мы смяшчаем спектр увагі толькі на яго дзейнасць на пасадзе паўнаважанага Народнага камісарыята замежных спраў пры СНК БССР. Аднак мы адкідваем усю астатнюю дзейнасць да гэтага перыяда, што зрабіў Алесь Ульянаў. А насамрэч яго жыццё было напоўнена і любоўю. Так як ён ажаніўся ў 17 гадоў і пранёс усё сваё каханне праз усё жыццё. Яго жонка Цэцылія Давыдаўна, яна настолькі цікавая асоба, што пра яе таксама можна пісаць асобнае выданне. Яго жыццё было напоўнена авантурызмам, пагонямі, стралянінай, турмамі, арыштамі. Яно было настолькі цікавае і насычана, як сам вось гэты перыяд 20-30-х гадоў, рэвалюцыйных падзей. І ён просто жыў жыццём поўным і напоўненым. І таму ён вельмі цікавая асоба, якая не пакідала мяне ні днём, ні ноччу. Я ўжо пераключалася на іншыя тэмы, займалася іншымі праблемамі, але працуючы з архіўнымі матэрыяламі, раптоўна ўсплываў Ульянаў. Раптоўна ён падказваў мне адказы на нейкія пытанні, хоць я не ставіла мэту вось адказаць на пэўныя пытанні. Я думала, магчыма, гэта загадка, магчыма, будзе нейкая аналітыка мая. Але вось усплываў нейкі дакумент. І сапраўды шмат яшчэ чаго я не магу адказаць на многія пытанні, аднак ўсё ж такі я наблізілася да нечага. Я, ведаеце, хочу сказаць дзякуй першую чаргу вось за гэтае выданне 2 Тацянам. Тацяне Агеенка, Тацяне Мікалаевна Агеенка, архівісту,
таму што без яе падтрымкі, без яе парад я не знайшла бы многіх асабістых дакументаў у Нацыянальным архіве Рэспублікі Беларусь. І таксама хочу сказаць другой Тацяне, рэдактару вось гэтага выдання, якая таксама захапілася асобай Ульянова і дапамагла зарабіць вось такое карыснае, выдатнае выданне з пункту гледжання мастацкага афармлення, з пункту гледжання рэдактуры. Яна захапіла асобу Ульяна і таксама мастацкага афарміцеля Івана Махнача, які таксама захапіўся гэтай асобай, і ў выніку мне было прапанавана 6 варыянтаў вокладкі, што гэта нонсенс, гэта такога ніхто не робіць. Звычайна пару варыянтаў, ты выбіраеш з гэтых варыянтаў. Былі ўлічаны ўсе мае нейкія заўвагі, нейкія жаданні. Таму вось дзякуй вось сапраўды гэтым людзям, якія дапамаглі увасабіць вось гэту ідэю ў жыццё. А зараз вось пра самого Ульянова. Сапраўды шмат пытанняў у яго біяграфіі. А можна даць вось нейкае кароткае азначэнне, хто гэта? Акрамя таго, што гэта цікавая асоба і значна слова. Вось не ведаю, геній, мільярдэр, філантроп. Хутчэй ён дыпламат. Так. Хутчэй, так. Але трэба думаць, што у міжваенны час, асабліва дыпламат у Польшчы, гэта быў не толькі дыпламат. Гэта дыпламат, які працаваў адначасова і з пункту гледжання разведвальных мэт. І ён выконваў пэўную місію па збору того ж самага матэрыялу па беларускаму нацыянальнаму руху ў заходняй Беларусі. Таксама каардынаваў працу сярод вось гэтай беларускай нацыянальнай эміграцыі. Гэта не то, што яго ініцыятыва. Ён выконваў заданні, якія даручаліся ЦК КППБ, а таксама з НКІДа, з Народнага камісарыята замежных спраў СССР. І ён, трэба сказаць, выконваў гэтае заданне вельмі добра. І сапраўды ў яго анкетах ён піша: «Я буду выконваць любую справу, на якую мяне накіруюць». І ён выдатна выконваў усе заданні, якія яго накіроўвалі. Ён нарадзіўся ў 1901 годзе ў Мінску у дастаткова цікавай сям'і. Я хочу сказаць, таму што сапраўды яго дзед Леонід, ён прыехаў у Беларусь з Расіі, з цэнтральных абласцей Расіі для падаўлення паўстання 1863-1864 гадоў. Ён быў урачом па спецыяльнасці, ваенным урачом, і пасля падаўлення паўстання застаўся тут. Ён добра ажаніўся на Марыі Хрышчэнскай, якая мела дастаткова добры пасаг. І вось гэты пасаг Леонід уклаў вельмі добра. Ён купіў зямлю ў Раўбічах пад Мінскам, пасля купіў 2 драўляныя дамы. Пасля гэтага ён заклаў маёнтак у Раўбічах у Віленскім пазямельным банку і за гэтыя грошы перапудаваў каменныя дамы ў Мінску на вуліцы Мікалаеўска, гэта сённяшняя Карапоткіна, і на перакрыжаванні вуліцы Багазельнай і Магазіннай, гэта перакрыжаванне Кірова і Камсамольскай, і ён перабудаваў іх у каменныя дамы і пасля адчыніў там клініку. І, відаць, ён думаў, што ён зможа аддаць вось гэтую пазыку ў банку, аднак не сталася, і ў выніку маёнтак Раўбіча забралі за даўгі. Але сам рэч, вось, гэта дзед Александра Фёдоровича, а яго бацька Фёдор Леонідович, зразумела, ён быў урачом таксама, акулістам, меў 2 клінікі, пры гэтым адначасова ў Мінску і ў Варшаве. Мяне ўсё пытаюць, як гэта магчыма? 2 клінікі, але насамрэч дакументы сведчаць, што ў яго было 2 клінікі у Мінску і у Варшаве. Я думаю, што тут ўсё ж такі сам Леонід, дзед, дапамагаў у гэтым. І вось у Фёдора была жонка Александра Александровна Ярашевіч, якая працавала медсястрой, і вось ад гэтага шлюба нарадзілася Александр Фёдорович у 1901 годзе. Трэба сказаць, што Александра Александровна ў 1916 годзе памерла ад сыпнога тыфу падчас Першай сусветнай вайны, і бацька ў 1919 годзе ажаніўся ў другі раз на Марыі Рыгораўне Данецкай, якая таксама была медсястрой, акушэркай. Чаму я так падрабязна гэта расказваю? Таму што вось усе гэтыя факты пасля адыграюць пэўную ролю.
Яго бацька лічыў сябе рускім, праваслаўным і чыноўнікам, але не дваранінам. Пры гэтым ва ўсіх анкетах Александр Фёдорович піша, што ён беларус. І я думаю, што гэта, канешне, было характэрна для таго часу, для 1917-20-х гадоў, што вось гэтыя асобы, рэвалюцыянеры, яны, вось у іх была дастаткова высокая нацыянальная самасвядомасць, і ён разумеў, што я сын вось гэтай зямлі, я беларус. Ён добра валодаў беларускай мовай. Таксама ён ведаў нямецкую, польскую мову, але беларуская яго была не проста, ён дастаткова добра яе валодаў. Таму што, чытаючы яго перапіску, сапраўды ты ведаеш, што гэта добрая беларуская мова, і не шмат вось нейкіх такіх арфаграфічных ці стылістычных памылак. Але, аднак, вось я гаваруся, што вось наконт беларускай мовы ён я ведаў, але я вось прыйшла да высновы, што шмат дакументаў, якія патрэбна запаўняць ад рукі, там анкеты, асабістыя лісткі, ён запаўняў розным почерк. Што мне наводзіць на думку, што частку з іх запаўняў не ён сам. То есть першапачатковыя анкеты ён запаўняў сам, і почерк у яго быў дастаткова складаны такі, і магчыма пісаць ад рукі, гэта было складана для яго. А ўжо ў пазнейшыя анкеты ён запаўняў, відаць, не сам. Ён, Александр Фёдорович, адвучыўся ў мінскім рэальным вучылішчы. Паступіў ён туды ў 1910 годзе, паспяхова яго скончыў і паступіў у Рыжскі палітэхнічны інстытут, які быў у той час у эвакуацыі ў Маскве. То есть ён не паехаў не ў Рыгу, а ў Маскву. Паступіў туды і скончыў усяго 2 курсы. І ў гэты час ён захапіўся рэвалюцыйнымі ідэямі і ўступіў у партыю сацыялістаў-рэвалюцыянераў, эсэраў. Непасрэдна расійскіх эсэраў, партыя сацыялістаў-рэвалюцыянераў. І ён з'яўляўся эсэрам да 1921 года. Фактычна да таго моманту, калі ўжо ў Беларусі ўстанаўлялася дастаткова трывала савецкая ўлада. Да гэтага моманту ён не адыходзіў ад гэтых эсэраўскіх ідэй. Ужо к 20-му году ён стаў больш леваэсэраўскі, але зноў-такі ж ён не парываў з гэтым сувязі з эсэраўскімі ідэямі. Перыяд з 1917 па 1921 год дастаткова такі цьмяны. У сваіх анкетах ён піша, што ён займаўся рэвалюцыйнай справай, ён сядзеў у турмах пры нямецкай акупацыі і пры польскай акупацыі. Арыштоўваўся некалькі разоў, асабліва пры польскай акупацыі. Быў у Вільні і быў у Мінску. Мне ўдалося ўзнавіць, што ён уваходзіў у склад мінскай вучнёўскай рады, якая існавала ў часы 1918 года, у часы Беларускай Народнай Рэспублікі. І вось за гэты перыяд ён устанавіў вельмі добрае знаёмства з дзеячам беларускага нацыянальнага руху. У тым ліку з Тарашкевічам, у тым ліку з Луцкевічам і з іншымі асобамі, якія вось ён не той, што яны былі сябрамі, але ён ведаў, ён асабіста бачыў, знаёміўся, і вось гэта таксама пасля адыграе сваю ролю ўжо падчас працы яго ў заходняй Беларусі. А пасля, у 1918 годзе, ён ажаніўся на Цэцыліі Давыдаўне Блатман-Шнейдар. Яна была родам з Вільні. Яна была дастаткова адукаванай жанчынай. І трэба сказаць, што пры яе наогул вельмі не шмат вядома. Вядома яе год нараджэння, вядома яе час уступлення ў партыю, таксама 1921 год, а яны адначасова уступілі ў партыю. І невядома, ці, магчыма, яна таксама была эсэркай, і яны зблізіліся, але вядома, што ў 1918 годзе яны браліся шлюбам. На той момант абодвум было па 17-16 гадоў. Пры гэтым у Цэцыліі Давыдаўны была сястра Альвіна або Альбіна, якую і яна узяла сабе на папячэнне. І фактычна і Ульянаў узяў яе на папячэнне да сталага ўзроста, яны яе выхоўвалі. У 1919 годзе у іх нараджаецца дачка Надзея, і вось яны дастаткова маладыя людзі, але яны ўжо жывуць самастойна. Яны вызначыліся з пэўнымі сваімі ідэйнымі накіраванасцю, вызначыліся, кім яны будуць, што яны будуць рабіць. І вось у 1920 годзе, пасля вызвалення Мінска, яны прыязджаюць у Мінск, і ён працаўладкоўваецца у галоўны лясны камітэт лесніком, аб'ездчыкам леса і гэтак далей. І трэба сказаць, што ў гэты час яго кар'ера,
ідзе вельмі хутка. Ён працуе на пасадах не вельмі значны час. І калі вы бачыце ў кнігі, там ёсць храналогія. Ён сапраўды робіць выдатную кар'еру. Я разумею, што ў той час было не вельмі шмат добрых кадраў, і яго заўважылі. Яго вось нейкі апантанасць, яго адукаванасць. Хоць ён не скончыў вышэйшую адукацыю, але вось мінскае рэальнае вучыліся насамрэч давала вельмі добрую базу. Пры гэтым трэба сказаць, што Цэцылія Давідаўна, яна вела большы запас ведаў, і яна добра валодала нямецкай мовай. Яна добра валодала шыфравальнай машынай, машынапіснай машынкай. І вось пасля, калі патрэбна было нейкія ўсталяванне сувязі, калі яны працавалі ў Варшаве, усе лісты з Варшавы пісаліся непасрэдна Цэцыліяй Давыдаўнай і шыфраваліся Цэцыліяй Давыдаўнай. Гэта рубрыка, якую мы робім сумесна з онлайн-гіпермаркетам 21 век бай. У гэтым выпуску мы гаворым пра савецкую дыпламатыю, пра ўвогуле міжнародныя сувязі, і важным элементам дыпламатыі з'яўляецца абмен падарункамі. І падарунак — гэта насамрэч добры падарунак, гэта насамрэч мастацтва. І калі вы вывучаеце дыпламатычны этыкет, пратакол, ды нават калі проста свайму блізкаму чалавеку дораце падарунак, то тут ёсць шмат нюансаў. Вам ужо вядомая госця падкасту Анастасія Міксюк вядзе тэлеграм-канал, прысвечаны міжкультурным сувязям. Яна там прыводзіць топ-5 няўдалых падарункаў замежным партнёрам, пра якія ёй расказалі слухачы і знаёмыя. Гэта не гісторыя, гэта сучаснасць. Напрыклад, гальштук у Іран. А справа ў тым, што ў Іране пасля 1979 года, пасля ісламскай рэвалюцыі, не прынята насіць гальштук, і гэты падарунак проста не быў прыняты дэлегацыяй. Альбо статуэтка зубра ў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Таму што, зноў-такі, у ісламе не прынята выяўляць жывёлаў і людзей, і таму гэты падарунак быў проста пакінуты ў нумары гасцініцы членам дэлегацыі. Альбо таксама няўдалым быў падарунак фігуркі жывёлаў у Кітаі. Таму што калі для нас нейкая жывёла мае адны асацыяцыі, то для кітайцаў яна мае зусім іншыя асацыяцыі. Альбо грузінскім партнёрам быў падараваны зефір. Да, звычайны падарунак, мы ўсе купляем зефір, бабруйскі зефір, везем за мяжу, дорым яго нейкім сваім гасцям, але тут аказаўся праблема ў дэталях, тому што зефір аказаўся расійскай вытворчасці, а не беларускай, і таму грузінскія партнёры былі здзіўлены гэтаму. Чаму беларусы дораць расійскі зефір? І самы кур'ёзны выпадак, калі прадстаўнікам з Бразіліі быў падараваны халат. Ён быў запакаваны, бразільцы вырашылі паглядзець, што гэта за падарунак, і, пабачыўшы халат, пачалі яго прымераць, ну і нейкім чынам некаторая нелоўкасць была. Каб падарунак быў удалым, тут трэба ўлічыць шмат нюансаў, і 21 век стварыў спецыяльны сервіс у сваім каталозе па падбору падарункаў. Там можна выбраць параметры мужчыне, жанчыне, калегі, блізкаму чалавеку, не вельмі блізкаму чалавеку. І алгарытм прапануе вам падарункі з каталогу. Я паглядзела гэты сервіс, пратэставала, некалькі запросаў склала. Ну, ёсць даволі добрыя ідэі, хаця ёсць і даволі дзіўныя прапановы, але я думаю, гэта з часам пафіксіцца. Калі ласка, пераходзьце па спасылцы у апісанні і падбірайце падарункі для вашых калег, знаёмых альбо блізкіх людзей. Можна скарыстацца з прамакодам DZYAGIL21, які дасць вам зніжку ад 3 до 5% на ўсе катэгорыі тавараў. І радуйце сябе і іншых падарункамі. Можна два такія па ходу пытанні. Так. Кніга названа Алесь Ульяну, а ён як бы сам себе называў Алесь, альбо ён называў себе Александром. Вось, калі мы пераходжу да вельмі важнага моманту, які, вось, як бы скажу, маё адкрыццё. У 1925 годзе накіроўваецца ў Варшаву на пасаду саветніка ў беларускіх справах. І ён атрымоўвае пэўны мандат ад Народнага камісарыята замежных спраў СССР, а таксама ён адначасова накіроўваецца ад ЦК КППБ, але пад іменем Алесь Загорны. Фактычна, Алесь Фёдорович Ульянов і Алесь Загорны гэта былі адна і тая ж асоба. І усе лісты, які ён пісаў, ён падпісаў Алесь.
або Алесь Загорны, або Ульянаў. Але Алесь, вось выкарыстанне вось гэта скарочанага варыянта дастаткова распаўсюджана ў перапісцы, у тым ліку і з ЦК КППБ, і з Славінскім, і з прадстаўніцтвам ЦК КПЗБ ў Мінску. Таму вось і кніга была напісана Алесь, таму што гэта было звычайная форма яго звароту да яго. Трэба сказаць, што было шмат мянушак і шмат пазыўных за гэтай асобы схавалася, але вось такая больш распаўсюджаная гэта Алесь Загорны, таму што ў яго было Арон, таксама гэта Алесь Ульянаў, і часткова ён падпісваўся Джонам, і там шмат. Пры гэтым, калі мы чытаем перапіску, там сапраўды яна шыфравалася, і шыфравалася яна лічбавым шыфрам. І ў нацыянальным архіве ёсць частка дакументаў, якія вось не дэшыфраваны. І каб вось і ў дадатках да кнігі ёсць фотаздымак гэтага ліста з справы, каб чытач уяўляў, якім чынам вось што значыць шыфр. І з дапамогай вось гэтага дэшыфравання я змагла шматлікія лісты дэшыфраваць, якія не былі дэшыфраваны, таму што большасць усё ж такі было дэшыфравана да мяне. І частка лістоў, якія не пісаліся шыфрам, пісаліся на беларускай мове. І вось гэта падштурхнула мяне да той думкі, што усе лісты фактычна пісаліся на беларускай мове, проста шыфраваліся, а пасля ў Маскве ці ў Мінску дэшыфроўваліся. І таму ў нацыянальным архіве яны ляжаць на рускай мове. І таму шматлікія лісты я пераклала на беларускую мову, каб вось паказаць вось гэты арыгінал, як я лічу, таму што гэта маё аўтарскае бачанне. Кожны можа пайсці ў нацыянальны архіў і бачыць гэтыя дакументы тут, але я вось паказваю сваё бачанне вось гэтага працэсу. І вось яны накіроўваюцца ў Варшаву разам з Цэцыліяй Давыдаўнай. Але перад гэтым ён па справам Лесбела накіроўваецца ў Рыгу, каб прадаваць наш лес. Але фактычна ён ужо тады выконваў спецыяльную місію і быў Алесем Загорным. Ён ужо тады сустракаўся з дзеячамі беларускага нацыянальнага руху, з Цвікевічам, з Езавітавым і вёў перамовы паміж імі. У яго афіцыйна не было нейкіх паўнамоцтваў на вядзенне вось гэтых перагавораў. Гэта хутчэй было збліжэнне, хутчэй усталёўванне вось гэтага сяброўскага кантакту, таму што ён сапраўды мог уваходзіць у давер нават да вельмі закрытых людзей. Сапраўды. І ён мог знаходзіць вось гэты ключык для кожнага чалавека. Гэта быў яго талент, сапраўды. А якая ў яго была місія? Вось ён уваходзіў у кантакт з прадстаўнікамі беларускага нацыянальнага руха. Што ён ад іх хацеў? Асноўнай яго мэтай гэта было або ліквідаваць беларускую палітычную эміграцыю, або мінімізаваць яе ўплыў. Таму што той ж самы польскі бок актыўна выкарыстоўваў беларускую палітычную эміграцыю на сваю карысць. З мэтай стварыць пэўны цэнтр у Польшчы, падпарадкаваны непасрэдна польскаму кіраўніцтву, каб пасля выкарыстаць вось гэты беларускі цэнтр у барацьбе з савецкім бокам. І савецкі бок, добра аналізуючы гэта, ён зразумеў, што трэба нейкім чынам вось або ліквідаваць яго, або мінімізаваць яго ўплыў. І фактычна Ульянаў паехаў з гэтай мэтай. Канешне, афіцыйна, калі мы чытаем дакументы, у яго была мэта, напрыклад, склікаць берлінскую канферэнцыю па перадачы паўнамоцтваў ад Беларускай Народнай Рэспублікі савецкай дзяржаве і прызнаць Мінск як адзіным цэнтрам. Ён, напрыклад, збіраў матэрыял пра сецэсію ў складзе КПЗБ. Ён збіраў інфармацыйны матэрыял, фактычна, да? Але трэба сказаць, што гэта хутчэй выкушаў Алесь Загорны. Таму што Алеся Ульянава была некалькі іншая задача. Ён быў больш дыпламат. І ён, вось яго перапіскі, ён сапраўды, ён розны. Вось перапіска Алеся Загорнага, і па стылістыкі яна адна і тая ж, але ты бачыш, што ён і мой ласкавы, мой родны, мой сябра, вось такія больш сяброўскія чалавечыя эмоцыі ўзнікаюць у гэтых лістах, які падпісаны Алесем Загорным. Калі мы чытаем Алесю Ульянаву, ўсё ж такі гэта нейкі афіцыёз, да? І гэта зразумела, таму што гэта былі лісты справаздачы хутчэй да КІДа. І таму мы бачым вось такі две асобы. Два яго вобліка. Таму не выпадкова у кніжцы ёсць Ян з двулікі. Калі вось першую старонку адчыняеце, там ёсць уява Яна з двулікага. Каб двухасабова, каб паказаць вось ягоную істоту.
То бок, як мінімум ён у нас гандлёвы прадстаўнік і агент. Да, до 25-го года, а пасля 25-го года ён выконвае пасаду, афіцыйная пасада яго саветнік па беларускіх справах пры паўнамоцным прадстаўніцтве СССР у Варшаве. І ён з'яўляецца на гэтай пасадзе до 27-го года, пасля яго павышаюць да ранга паверанага ў справах. І сапраўды ён выконвае вельмі важную ролю. Фактычна ён дапамог склікаць берлінскую канферэнцыю, ён дапамог пераехаць у Мінск шматлікім беларускім нацыянальным дзеячам, Павлуце Будуновай, Краскоўскаму і іншым дзеячам. Ён дапамог устанавіць сувязі паміж імі і прапанаваць, ці збіраецеся вы ў Мінск ці не. То есть ён перадатачнае звяно такое. Просто вы калі казалі пра ліквідацыю беларускай палітычнай эміграцыі, то бок ліквідацыю ў сэнсе пераезд у БССР. Так, пераезд у БССР. Хутчэй, таму што не ўсе пераехалі. Таму я і кажу, або мінімізаваць. Мэта была такая. Хутчэй, гэта была мінімізацыя, да? То есть актыўныя дзеячы, больш такія ўплывовыя, яны пераехалі ў Мінск. Там заставалася таксама беларуская эміграцыя ў Польшы, у Латвіі, у Літве. Не казаць, што все пераехалі. Не. Асобныя дзеячы, найбольш уплывовыя, найбольш важныя. Нават таму ж сам Антону Луцкевічу прапаноўвалі пераехаць у Мінск, але ён адмовіўся. Ён застаўся ў Вільні. Таму тут казаць, каб ён выканаў усю задачу, то не. То есть, што ўдалося, то ён зрабіў. Чаму я кажу, што яго жыццё было напоўнена пальбой і стралянінай, таму што сапраўды, і калі ён працаваў саветнікам па беларускіх справах у Варшаве, ён выконваў шмат такіх задач, якія былі жыццёва небяспечныя. І, напрыклад, звычайны паход у тэатр мог скончыцца ў канцы стральбой і нападам на яго і яго сатаварышчаў, таму што ён быў супрацоўнікам паўнамоцнага прадстаўніцтва СССР. І сказаць, што да іх адносіліся дастаткова варожа. І вось гэтая, нягледзячы на заключэнне Рыжскага мірнага дагавора, вось гэтая напружанасць, вось гэтая варожасць і недавер, яна заставалася вельмі доўгі час. І казаць, каб яна поўнасцю знікла ў адносінах, то нельга. І казаць, што ўсё, мір і абодва бакі спынілі усялякія варожыя кампаніі да адзін аднаго, не. Але гэта проста набыло іншую форму. Не больш не адкрытай канфронтацыі, а вось такой схаванай барацьбы. У тым ліку Алесь Улянаў, ён вёў такую вот схаваную барацьбу супраць польскага ўраду. Хто на яго мог напасці? Хто у яго мог страляць? Фактычна іх называлі белыя эмігранты. Вось гэта людзі, якія адстойвалі ідэі расійскай імперыі, манархічныя ідэі, і яны знаходзілі свой прытулак у Варшаве, хоць пасля забойства Войкава ў 27-м годзе, а Войкаў гэта быў паўнамоцны прадстаўнік СССР у Варшаве, яго забілі ў 27-м годзе. Частку вось гэтых монархічных дзеячоў палякі павінны былі выдаліць са сваёй тэрыторыі, але фактычна іх выдалілі з Варшавы. Яны жылі недзе там у правінцыі, але іх не канчаткова выдалілі. І вось гэтая варожасць да СССР, яна выяўлялася ў вось гэтых адкрытых агрэсіўных дзеяннях супраць яе дыпламатаў. У тым ліку у паўнамоцнае прадстаўніцтва закладвалі бомбу, якую ўдалося ўсё ж такі абяшкодзіць, і ўсе засталіся жывыя. У 1926 годзе Ульяна з Цэцыліяй чакалі дзіцё, і падчас родаў яна загінула. Дзіцё загінула. І Ульяна піша, што магчыма, гэта неправда. У яго не было, канечне, доказаў, што вось гэта прадзелкі палякаў, таму што полька была акушэрка. Магчыма, гэта проста бацькоўскае гора. Тут ужо нельга казаць, што там насамрэч было. Але вось сапраўды жыццё у Ульяна было вельмі цікавае і надзвычай такое экспрэсіўнае. Гэта пры той умове, што Александр Ульянаў быў хворы на сухоты, які ён атрымаў падчас вось гэтых сядзення ў турмах пры нямецкай акупацыі, польскай акупацыі. І вось гэтая хвароба, яна сапраўды яму перашкаджала. І вось гэта нервовая праца, і ён дастаткова часта выязджаў на лячэнне. Дастаткова часта браў вось гэтыя адпачынкі, каб змог вытрымаць вось гэтую нагрузку, вось гэтую
ціск, які ён адчуваў, асабліва падчас працы ў Варшаве. І ўжо ў 28 годзе ён пераводіцца на працу на ўпаўнаважанага Народнага камісарыята замежных спраў пры СНК БССР у Мінск. І тут уже, канешне, больш спакойнае жыццё было, адносна спакойнае, таму што ў яго з'явілася некалькі іншая задача, а менавіта назіранне за беларускім нацыянальным рухам, які пераехаў сюды. Бок ён пераехаў разам з імі, можна так сказаць. Фактычна, да. І вось тут, чаму непасрэдна вось такі афіцыёз, як не афіцыёз, а вось такі чорны аплом, вось то, што Ульянаў гэта здраднік. Вось ёсць такое ў гістарыяграфіі. Ацэнка яго дзейнасці, пры гэтым апускаючы вось гэтую дзейнасць у Варшаве, да? Яго вось дзейнасць па кансалідацыі беларускага руху, па пераманьванні яго ў Мінску. Просто мы ведаем, чым гэта скончылася, да? Аднак ён жа ж не ведаў гэтага. Ён сапраўды верыў, вось яго лістах чытаеш, ён сапраўды верыў, што гэта прывядзе да росквіту савецкай Беларусі. Гэта сапраўды дапаможа вось кансалідаваць усіх дзеячоў у адным цэнтры, яны будуць працаваць на ніве культуры, навукі і гэтак далей. Гэта сапраўды так, ён сапраўды гэта верыў. І гэтыя лісты, ну, то есть яго чытаеш, і сапраўды ён гэта верыў. Ён ж не думаў, што ў 30-м годзе здарыцца саюз вызвалення Беларусі, да? Хоць ужо ў 29-м годзе ён ужо, мне падаецца, разумеў, што нешта адбываецца, і хутчэй за ўсё гэтым скончыцца. І вось у 28-м годзе ён пачынае працаваць у Мінску і наведвае так званыя вечарыны ў Некрашевіча і Купалы, на якіх збіраецца ўвесь бамонт палітычны свет і на якіх вядуцца размовы. Канешне, на іх прысутнічаў Ульянаў, і ён павінен быў паведамляць аб змесце гэтых размоў. І зразумела, што ты можаш папракаць яго ў гэтых учынках, але ты не ведаеш, што пастаўлена на вагу яго жыццё яго жонкі, дзіця і гэтак далей. То есть, канешне, у кожнага ёсць выбар, так падаецца. Але, можа, яго і не было. Мы ж не ведаем гэтага. Мы не ведаем, што падштурхнула гэтага чалавека стаць рабіць вось гэта. Мы не ведаем гэтага. І ацаніць і ці рабіць нейкую ацэнку мы не можам. Ну, давайте так. Ён гэта рабіў. Да, ён гэта рабіў. І, ведаеце, кожны, хто прачытае кнігу, ён зробіць сам свае вывады, сам зробіць ацэнку, расставіць свае нейкія кантрасты, таму я не буду ацэньваць гэтую падзею. Ён гэта рабіў. У 30-м годзе яго дапытвалі, як і ўсіх удзельнікаў гэтых вечарын, і яго знялі з пасады з упаўнаважанага Народнага камісарыята і перавялі ў Маскву на працу. Фактычна гэта было паніжэннем. Яго перавялі на гандлёвага прадстаўніка у шэрагу еўрапейскіх краін. Там у Рызі, у Вені, у Празе ён працаваў гандлёвым прадстаўніком. Гэта было паніжэнне. Гэта было такая ссылка, але вельмі такая пачэсная даволі такая. Пачэсная ссылка. Але пасля ўсяго, што ён зрабіў, вось гэта было неяк такое сапраўды вельмі паніжанне. Але ён яшчэ з 30-го года па 37 года працаваў гандлёвым прадстаўніком, і ў 37-м годзе яго выклікаюць у Маскву. І ён ехаў з Прагі, і ў Негарэлым яго затрымліваюць. Ён ехаў з сям'ёй, затрымліваюць яго жонку, і дазволілі дзяцей перадаць бабцы. Фактычна, гэта было не яго родная маці, а яго мачыха, вось як я казала, Марына Рыгораўна Данецкая. Яна забірае дзяцей сябе, каб іх не здалі ў дзіцячы дом. А колькі па выніку дзяцей яго было? 2. У 30-м годзе нарадзіўся яшчэ Аляксандр. Ён нарадзіўся ў Мінску, у раддоме на Валадарцы, на вуліцы Валадарскага, і роды прымала непасрэдна Марына Рыгораўна Данецкая. І вось гэтых двух асоб Аляксандр Фёдорович і Цэцылію Давыдаўну затрымліваюць у Негарэлым і этапіруюць у Маскву. І ў выніку атрымоўваецца, што Цэцыліі Давыдаўне далі арышт, Александра Фёдоровича расстралялі ў 37-м годзе. Гэта сумная гісторыя, канешне, але тое, што дзеці засталіся жывыя, і дзеці фактычна засталіся ў менш спрыяльных умовах, дазволіла роду працягнуцца і дазволіла заставіць след у гісторыі, таму што Александр Александрович, яго сын, ён удзельнічаў у Вялікай Адчайнай вайне, партызаніў тут у Беларусі, хоць
Ён жыў у Маскве, але на канікулах прыехаў у 41 годзе ў Мінск да бабулі. І вось якраз пачалася вайна. І ён вымушаны быў, бабулю пайшла на фронт, ён вымушаны быў пайсці ў партызаны. Хоць на гэты момант, як мы палічым, яму было 11 гадоў. Ён пайшоў у партызаны, і ён быў двойчы паранены, узнагароджаны чырвонай зоркай, партызанам першай ступені. І ён сапраўды, вось, нягледзячы на малы ўзрост, ён зрабіў вельмі подзвіг. І пасля ён, вось яго асоба таксама вельмі цікавая, ён паступіў у Рыжскае мараходнае вучылішча, але быў адтуль адлічаны, таму што ён сын ворага народа, ён гэта схаваў гэтую інфармацыю. Пасля ён закончыў УГІК на рэжысуру і здымаў дастаткова выдатныя фільмы. І ў 21 годзе яго не стала, вось, і засталася сям'я, засталіся две дачкі вось гэтага Александра Александровича, застаўся унук Фёдор, які прыехаў у Мінск, ажаніўся тут і жыве ў Мінску. Клас. Вось, да, то есть гісторыя ўсё ж такі іх вярнула ў Мінск. Іх род, таму вельмі цікавая сям'я, і не толькі Александр Фёдорович, але ўся сям'я вельмі цікавая. І пачынаючы ад дзеда Леаніда, ад Фёдора, бацькі, і наогул уся сям'я дастаткова цікавая і такая імклівая, вось сапраўды, калі паглядзіш на лёс Александра Фёдоровича і на лёс Александра Александровича, іх сапраўды вось нейкая такая імклівасць і апантанасць ідэямі, якімі захапляліся. Так, з Алесем Ульянавым зразумела, яго расстралялі. А што сталася з яго жонкай? Цэцылія Давыдаўна, пасля таго яна вызвалілася і яшчэ пражыла 18 гадоў, але па ўспамінах яе сына Александра Александровича, што ўсе 18 год яна фактычна правяла ў лячэбніцах, у паліклініках і фактычна лячылася, таму што вось гэты тэрмін і яе пакаранне, які яна адбывала ў Казахстане, у знакамітым Алжыры, так званым лагеру здраднікаў народаў, жонак здраднікаў народаў, ён пакінуў пэўны адмеціну на яе здароўі і знешнім выглядзе, таму што калі мы паглядзім у дадатках ёсць фотаздымак, ужо пасля вызвалення на сапраўды бачна, што вось дастаткова складана гэты этап для яе прыйшоў. Ну, гэта зразумела. А яна была рэабілітавана? Так, яна таксама была рэабілітавана, як і Александр Фёдорович. Таксама ў 90 году і ўзнолена ў партыі. Пасмяротна? Не, яна пры жыцці, а ён пасмяротна. Я хацела б некалькі слоў пагаварыць яшчэ, власна кажучы, пра кнігу. Мне здаецца, даволі цікавая структура яе, таму што акрамя, уласна, апісання біяграфіі, тут вельмі шмат дакументаў змешчана. Чаму было прынята такое рашэнне вось менавіта шмат дакументаў змясціць? Па-першае, гэтыя дакументы часткова не ўведзены ў навуковы зварот. І, магчыма, я хацела даць кожнаму чытачу даць адказ на многія пытанні, якія ўзнікаюць у яго біяграфіі. Таму што з аднаго боку я дала адказы, з другого боку гэтыя адказы няпоўныя. І кожны чалавек, трымаючы кнігу, чытаючы яе, паглыбляючыся ў яго біяграфічны лёс, паглыбляючыся ў дакументы, зможа знайсці адказы на тыя пытанні, якія яго усхвалююць. Таму што сапраўды, як я казала, асоба Александра Фёдоровича дастаткова імклівая, цікавая і захапляльная, што ён не можа пакінуць без нейкага адказу, без нейкага водгуку чалавека. Таму не без дакументаў, толькі моя сухая аналітыка, яна не цікавая. Вось кожны чалавек, даведаючыся, хто такі Алесь Ульянаў, можа адказаць на пытанні. Хто ён быў? Вызначыцца вось гэтым прыметнікам або назоўнікам, хто гэты чалавек. Але я думаю, што я зараз свой пункт выкажу, што час быў такі імклівы і такі складаны, супярэчлівы, што чакаць, што чалавек будзе так просты і вось такі з адназначным адказам дастаткова складана. І вось ён таксама быў такі супярэчлівы, незвычайны, з патаемнасцямі, з двухасабовасцю нават. І таму вось і шмат яшчэ пытанняў у яго лёсе, якія я не адказала да канца. То есть, як гісторык, у мяне ёсць нейкая гіпотэза, да, але выказваць яе і гаварыць, што гэта праўда і ісціна я не магу. І таму кожны возьме дакументы і зможа адказаць на тое ці іншае пытанне. Таму вось асоба сапраўды вельмі захапляльная, і па ёй можна здымаць не адну кінастужку, і
Гэта наша вось нейкая гісторыя сапраўды праз асобу. Мы можам паказаць усе вось ступені, пачынаючы з 1917 і заканчваючы 1937 годам. Можам паказаць вось гэтыя перыпетыі, якія праходзіў чалавек. Ён стаяў перад выбарам, якую ідэю падтрымаць, за каго, з кім пайсці, выконваць ці партыйныя заданні, ці не выконваць. І мы можам вось бачыць вось гэтую імклівасць часу. Мне здаецца, ён быў чалавекам сістэмы, перш за ўсё, але пры гэтым ідэйным чалавекам сістэмы. І, на жаль, вось гэтая сістэма і ахвярай гэтай сістэмы. Канешне, гэта вельмі цікава. А вось скажыце, калі ласка, ці быў ён рэабілітаваны? Так, ён быў рэабілітаваны і вернуты ў партыю, узноўлены ў партыі. І сапраўды яго віна не то, што нам не была даказана, як і у большасці людзей 1937 года, якія былі расстраляны. І фактычна ён быў расстраляны ні за што. То есть, абвінавачанне, конечно, 58 артыкул, некалькі там часткі, першая, другая, там, ну, фактычна гэта быў шпіянаж на карысць польскай разведкі, што ён ужо з 20-х гадоў перадаваў інфармацыю польскай разведкі, зблізіўся з ёю праз таго ж самага Ваявуцкага і іншых дзеячоў, якім ён пазнаёміўся падчас польскай акупацыі 1919-20-х гадоў. Пасля падчас сваю працу ў Варшаве, пасля працы нават у Рызе, у Рызе, Празе і Вене, ён перадаваў гэтыя інфармацыі, якія ён меў. І, ну, таму што там ёсць пратакол допыту яго перад расстрэлам, і кожны зможа пачытаць і даведацца, за што расстралялі чалавека. Ну, ён там як бы прызнаецца, але мы добра ведаем, якімі метадамі маглі быць здабытыя гэтае прызнанне. Пры гэтым чалавек сухотнік. Мы добра ведаем. І вось на вокладцы кніжцы выява, які быў чалавек у 35-м годзе, а яму на гэты момант было 34 гады. Такое. То есть, да, ён выглядаў не вельмі добра. Увесь гэты вір гістарычных падзей і сказаўся на яго здароўе вельмі недобра, да. І таму мы бачым па знешнім яго выглядзе, што ён ахвяраваў жыццё на дабрабыт радзімы. Дзякуй вялікі за расповед. Сапраўды, мне здаецца, вельмі класным публікаваць не толькі аналітыку, але і крыніцы, таму што я тут сёння ноччу там палістала. Вельмі цікавыя лісты, якія перадаюць, дух часу. Увогуле, крыніцы гэта супер. Пытанні ад падпісчыкаў. З тэлеграма ад юзера А пытанні. Я так разумею, што 20-е гады былі адносна свабодным часам, але наколькі дарэчна казаць пра дыпламатыю БССР 30-х? Наколькі ўвогуле дэлегаты асобных рэспублік маглі штосьці вырашаць на міжнароднай арэне, дзе праходзілі межы іхніх паўнамоцтваў? Ці можна нейкім чынам адказаць на гэта пытанне? Можна, так. Можна расказаць як прававед, а можна расказаць як рэальна было. Сапраўды, да 23-го года БССР валодала на права вядзення міжнародных адносін. У 23-м годзе са стварэннем СССР яна перадала гэтае права саюзным органам, фактычна Народнаму камісарыяту замежных спраў СССР. І фактычна беларускіх прадстаўнікоў выклікалі толькі па вострай неабходнасці. У тым ліку такой вострай неабходнасцю было вырашэнне пытання заходняй Беларусі і пытання беларускай нацыянальнай меншасці у заходняй Беларусі. У тым ліку вось гэтае пытанне аб стварэнні пры паўнамоцтве прадстаўніцтве СССР у Варшаве пасады саветніка па беларускіх справах, а пасля паверанага ў справах. То есть фактычна гэта было не асобнае паўнамоцтва прадстаўніцтва БССР, але гэта было дыпламатычнае прадстаўніцтва БССР у вось такой абмежаванай форме, аднак яно было. І казаць аб нейкай дыпламатыі ў 30-е гады дастаткова складана. Сапраўды, пасля 32-го года пасада саветніка па беларускіх справах яна была ліквідавана. І ўжо ў 30-е гады фактычна вырашэнне вось гэтых беларускай праблематыкі, у тым ліку заходняй беларускай праблематыкі, бярэ на сябе НКІД СССР. І як бы дыпламатыя непасрэдна Беларусі, намінальна. То есть пры неабходнасці, пры атрыманні кансультацыі. Вось прыкладна так я магу адказаць на гэтае пытанне. Дзякуй. Так, яшчэ адно пытанне ёсць. Падпісчык з інстаграма Пятро Зборшчык. Якіх сур'ёзных праблем, канфліктаў дапамог пазбегнуць Ульяну?
Польска-савецкага канфлікту, таму што як мы ведаем, што рыжскі мір гэта была вельмі добра, канешне, справа, але вось гэты канфлікт паміж Польшчай і Савецкім Саюзам, ён не спыняўся. І да 39-го года ён не спыняўся. Ён не пераводзіўся ў фармат ваенных сутыкненняў, але хоць і яны і былі на памежжы, але ў 20-е гады таксама вельмі шмат сутыкненняў на памежжы было, перакідванне так званых бандаў і гэтак далей. Але вось ужо ў 20-е гады Савецкі Саюз адышоў ад тактыкі актыўнай разведкі так званай і перайшоў на вось іншую тактыку, фактычна дыпламатычнай працы, пра якую я казала, вось фактычна кантраляванне беларускага нацыянальнага руху у заходняй Беларусі. У заходняй Украіне таксама было нешта накшталт таго ж. І вось такім чынам уплыў на вось гэты беларускі нацыянальны рух і не даць палякам выкарыстаць вось гэты козыр супраць Савецкага Саюза. І Ульянаў фактычна быў вось гэтым інструментам вось гэтай палітыкі Савецкага Саюза. І калі б яго не было, я не ведаю, быў бы іншы, канешне. Тут роля асобы, канешне, важна, таму што да яго быў Павел Ільючонак, які не справіўся з гэтай задачай. Ён яго раскрылі, польская разведка яго раскрыла, таму што ён не змог выконваць гэтую дваякую ролю. І ён быў адкліканы ў Мінск. А пасля Александра Фёдоровича быў Браўковіч, Фадзей Браўковіч, і нягледзячы на тое, што яго задача быў больш сціплая, але ён таксама не вельмі добра спраўляўся, яго таксама хацелі адклікаць у Мінск. І Александр Фёдорович, як добра знаёмы з Браўковічам, ён даваў яму нейкія парады, якім чынам, з кім звязацца, да якога пайсці атрымаць тую ж самую карэспандэнцыю, газеты. То есть ён змог вось накіраваць яго працу у патрэбны вось нейкі вектар, каб яго праца была больш плённая. Таму заслуга Александра Фёдоровича, канешне, яна ёсць. Яе нельга не казаць, таму што вось, але магчыма, нехта іншы мог яе выканаць. Магчыма. Але як гісторыя склалася, так як яна склалася. І ліквідаваць канфлікт? Да, ліквідаваў. Дзякуй. Дзякуй за адказ на пытанне. Дзякуй вялікі за такое цікавае даследаванне і за размову. Я спадзяюся, што калі ў слухачоў будуць пытанні, калі ласка, задавайце ў каментарыях. Я ўсе пытанні перадам гаспадарні Вользе, і мы пастараемся на ўсё вам адказаць. І, канешне ж, набывайце кнігу альбо чытайце ў бібліятэцы. Спасылка будзе ў апісанні. Дзякуй вам за што запрасілі і дзякуй усім, хто прыклаў намаганне, каб гэтая кніга выйшла. Стаўце лайкі, расказвайце сябрам, пішыце каментарыі. Дзякуй вялікі, што падтрымліваеце гэты падкаст. Дзякуй вялікі спонсарам на платформе Patreon і Buy Me Coffee. І карыстайцеся прамакодам Дягіль21. Да новых сустрэч. Да пабачэння.